Прывітанне сябры, дзякую, што вы далучыліся да нашай сённяшняй дыскусіі. Гэта чацвер, 15:30. Мяне завуць Антон Радзінкоў, дырэктар цэнтра новых ідэй. І сёння мы будзем размаўляць з вамі пра тое, як каранавірус і валанцёрства змяняе наше грамадства, нашу краіну. Сёння у нас у гасцях Андрэй Стрыжак, валанцёр ініцыятывы Байкаві-19. Прывітанне, Андрэй. Вітаю ўсіх. А таксама Антоніна Бенецкая, CEO кампаніі Data Labs і таксама актывістка ініцыятывы Байкаві-19. Прывітанне, Антоніна. Всім добрый дзень. Перад тым, як я пачну ўжо задаваць пытанні да нашых гасцёў, некалькі тэхнічных момантаў для тых, хто далучыўся. Мы робім зараз трансляцыю гэтай дыскусіі ва ўсе розныя сацыяльныя сеткі. Дзе бы вы нас не глядзелі, можаце там пісаць свае каментары, рэагаваць. Мы ўсё гэта бачым і будзем гэтае пытанне задаваць нашым спікерам. Таксама, калі вы далучыліся да Zoom, то у вас ёсць некалькі магчымасцяў. Першае – гэта падняць руку, унізе ёсць такая кнопачка, тады я ўключу вам гук, і вы зможаце голасам задаць сваё пытанне удзельнікам дыскусіі, альбо напісаць гэта пытанне ў чаце. Таксама заклікаю ўсіх актыўней удзельнічаць у дыскусіях, бо зараз з каранавірусам у нас няма кава-паузаў паміж мерапрыемствамі, таму ўвесь нетворкінг адбываецца якраз у каментарах. Можаце там абмяркоўваць адразу і тое, што мы кажам, і нейкія іншыя рэчы, якія вас цікавяць у гэтай тэме. Мы чытаем, і ўсе пытанні будзем таксама задаваць спікерам. Гэта ўсё з тэхнічнымі момантамі, і будзем пераходзіць да самой тэмы. Некалькі гадоў таму, калі мы в беларускім грамадстве вельмі шмат размаўлялі пра актывізм, напрыклад, ва ўкраіне. Мы бачылі, як там грамадства аб'ядналася, як людзі аб'ядноўваліся, нейкія ініцыятывы дапамагалі краіне. І тады шмат хто сярод беларусаў казаў, а ці здольны мы на такое? Ці можам мы так добра аб'ядноўвацца, ці наша грамадства такое еднае? Мне падаецца, што з каранавірусам мы атрымалі адказ на гэтае пытанне. Ці прынамсі шмат якія страхі зніклі. І хочацца задаць першае пытанне Андрэю. Андрэй, мабыць, раскажы нейкія зараз апдейты, апошнія там па статыстыцы, па ўдзелу людзей у вашай ініцыятыве. І раскажы, ці як змянілася тваё ўспрыняццё беларускага грамадства вось пасля гэтай пандэміі, ці падчас гэтай пандэміі. Што, мабыць, цябе здзівіла? Па-першае, я хацеў бы павітацца з усімі удзельнікамі канферэнцыі. Антон даслаў мне ліст, у якім было напісана, што фон за мной павінны быць нейтральны, але гэтыя шпалеры ўжо знакаміты абсалютна на ўвесь свет, як мінімум на Еўропу, таму я вырашыў не мяняць лакацыю і перайду да адказу на пытанне, якія ты паставіў. У першую чаргу, літаральна 15 хвілін таму мы апублікавалі апошнюю інфармацыю па нашым зборы. На дадзены момант агульная сума, якая была сабраная валанцёрамі Байкаві-19, дапамога лекарам Беларусі, склала больш за $302 000. Гэта абсалютна ашаламляльная лічба для беларускіх збораў, асабліва калі ўлічыць, што мы працуем усяго 2 месяцы. За 60 дзён мы ўжо палічылі, што гэта прыблізна па $5000 у дзень і $200 у гадзіну. З гэтай сумы каля 60 000, каля 59 000 былі сабраны нашы дыяспары. Я бачу, што сярод нашых прадстаўнікоў сёння удзельнікаў гэтай сустрэчы ёсць прадстаўнікі дыяспары. Ад мяне вялікая падзяка, і працягвайце рабіць тое, што і вы робіце, таму што гэтая дапамога вельмі патрэбная. Я троху потым далей раскажу пра тое, якім чынам мы выкарыстоўваем дапамогу нашай дыяспары, як мы выйшлі з гэтага пытання, бо мы все ведаем, што дастаткова складана атрымаць нейкую дапамогу з-за мяжы ў Беларусь. І пачынаючы адказваць на тое, што мяне здзівіла, што мяне ўразіла ў гэтай гісторыі, гэта тое, што беларусы такія ж самыя, як і астатнія людзі, канешне, не толькі рукамі, галовамі, нагамі гэта вызначаецца, але яшчэ і тымі магчымасцямі салідарнасці і ўзаемападтрымкі, якія мы ўбачылі ў беларускім грамадстве. І тое, якім чынам яго ўключыўся бізнес, бо гэта таксама вельмі вялікая справа ўзаемадзеяння паміж грамадствам і бізнесам, якое раней таксама было, канешне, але такіх маштабаў я нешта не памятаю за ўсю гісторыю суверэннай Беларусі, каб столькі людзей бізнеса прыходзілі, па-першае, як самі, як валанцёры, па-другое, дапамагалі і давалі грошы, і давалі рэсурсы, і выдаткоўвалі свой час.
Гэта такі адзін з такіх вельмі важных момантаў, які адрознівае гэтую кампанію ад іншых кампаній, у якіх я ўдзельнічаў альбо арганізоўваў. І гэта такі вельмі значны плюс для развіцця міжсектаральных адносінаў паміж другім і трэцім сектарам, якія, я вельмі спадзяюся, захаваюцца і надалей пасля таго, як гэтая кампанія скончыцца. Другі вельмі важны момант – гэта дыяспара. Дыяспара і раней удзельнічала у гэтых усіх актыўнасцях. Яшчэ ў 2017 годзе я даведаўся, што беларусы пасля таго, як яны выязджаюць за мяжу, не распыляюцца адразу, не робяцца адразу палякамі, немцамі ці іншымі якімі-небудзь арганізацыямі ці людзьмі. І вось можна сказаць пра тое, што беларусы аб'яднаныя ў дыяспару, і ёсць шмат арганізацый, якія прадстаўляюць гэтыя інтарэсы. І тая сума, якая сабраная ў рамках нашай кампаніі, таксама паказвае, што гэтыя дыяспары працуюць. І асобна яшчэ таксама трэба заўважыць такую штуку, як актывізацыя грамадства малых гарадоў і рэгіёнаў. Людзі самастойна спрабавалі набываць спанбон, спрабавалі набываць нейкія сродкі абароны, перадаваць іх у шпіталі, незалежна ад нас. Калі мы кажам кампанія Байкавіт-19, то мы кажам толькі пра тых валанцёраў, якія з намі ўзаемадзейнічаюць. Але ёсць яшчэ вельмі шмат розных малых груп, якія працуюць самі па сабе, і якія ўвогуле асабліва не публічныя, скажем так. Это там 2-3 чалавекі, якія селі на машынках, адшылі бахілы, перадалі куды-небудзь на хуткую дапамогу і все. І такіх людзей вельмі шмат. Па маіх падліках гэта дакладна не менш за 10 000 чалавек, якія актыўна удзельнічалі ў самую гарачую фазу кампаніі. Гэта дзесьці першая палова красавіка – першая палова мая. То есть гэты месяц самы такі гарачы. На жаль, канешне, ёсць і негатыўныя пэўныя моманты. Напрыклад, мы сутыкнуліся з тым, што некаторыя бізнесы вырашылі падзарабіць на гэтым усім. Некаторыя не бізнесы таксама вырашылі на гэтым усім падзарабіць, і людзі, якія там выцягвалі незразумела адкуль рэспіратары, там іх звычайна было не вельмі шмат, там до 100 адзінак, і яны іх прадавалі па проста завоблачных коштах. Кошт рэспіратара вытворцы 3M FFP3 даходзіў аж до 65 рублёў за штуку. Можете сабе ўявіць, і людзі куплялі гэта, бо была сітуацыя, калі з сродкамі абароны было вельмі ўсё складана, это па-першае, а па-другое, шмат хто з дактароў проста яшчэ не ўмеў працаваць ва ўмовах пандэміі і як сябе правільна абараніць, і гэта вялікая праблема была. Зараз ужо троху прасцей стала, бо людзі ўжо больш-менш навучыліся, як з гэтым працаваць, стала менш такога панічнага страху, скажем так, ужо больш разумення таго, што з гэтым рабіць, і з гэтым стала прасцей. Таксама асобна трэба сказаць пра тое, што нашыя пастаўшчыкі, яны таксама вельмі розныя людзі, у якіх мы закупаем прадукцыю нашу, нашы сродкі абароны. Часта гэта бываюць такія людзі, якія самі па сваім духе валанцёры, і яны гатовыя працаваць менавіта з валанцёрамі. Ёсць некалькі людзей, якім я асабіста вельмі ўдзячны за тое, што яны ўключыліся ў свой час у працу, якія якраз такі і давалі магчымасць крафціць гэтыя рэспіратары, калі іх увогуле не было на рынке. І даставляць іх у шпіталі туды, дзе яны больш за ўсё былі патрэбныя ў той момант, гэта пачатак красавіка. І гэтыя людзі дагэтуль з намі, яны працуюць абсалютна спакойна зараз і дапамагаюць нам і далей. Таму вось такія асноўныя тэзісы, 5 пунктаў, якія я хацеў бы пералічыць наконт гэтай кампаніі. 6, які я пакінуў на канец, гэта тое, што кампанія стала магчымай толькі таму, што ў ёй працуюць самыя лепшыя спецыялісты, якія толькі ёсць у Беларусі. Это людзі з самых розных сфераў. Гэта людзі і бізнеса, і кінаіндустрыі, і IT-структур, і грамадскія актывісты, і журналісты, і іншыя валанцёры, якія вліліся ў працу гэтай каманды, і зараз гэта выглядае так, што гэта такая дрым-тім, якая можа выконваць, як я ўжо неаднойчы пісаў, задачы з зорачкай. А ў нас амаль усе такія задачы. Калі дойдзе час, і мы напішам больш падрабязна пра тое, што мы рабілі за гэтыя 2 месяцы, канешне, вы даведаецеся значна больш таго, што зараз мы не паспяваем публічыць, бо гэта былі гісторыі, якія, праўда, вартыя таго, каб пра іх расказаць. Вось неяк так. Добра, дзякую, Андрэй. Вось якраз ты узгадаў найлепшых кадраў, найлепшую каманду. Антаніна, пытанне тады да цябе. Ты працуеш у буйной кампаніі, займаеш топ-пасаду. Мабыць, магла бы расказаць, чаму ты далучылася да кампаніі, за што ты ў ёй адказваеш, мабыць, якія табе бізнес-скілы дапамаглі ў працы. Гэта першы такі блок. І другі,
вельмі цікавы, што ты думаеш пра бізнес, што нам гэты крызіс паказаў пра бізнес, ці змяняецца ў бізнесе нейкае стаўленне да актывізму, да карпаратыўнай сацыяльнай адказнасці, да вось такіх вот вельмі карысных рэчаў, якія раней бізнес не заўсёды актыўна падтрымліваў, ну, па розных прычынах, да, там, грошы казалі, што няма, і гэтак далей. Ці пачынае змяняцца вось гэтае стаўленне ў нас у краіне, на твою думку, як чалавек ужо з бізнеса? Добрый день. Ну, наверное, сразу скажу, что сравнить с Украиной я не смогу, потому что с Украиной у меня нету никаких взаимосвязей, и не приходилось там. Приходилось бывать там только в гостях и, наверное, по туризму, поэтому, наверное, лучше просто расскажу, как это все сейчас происходит в Беларуси. Я присоединилась на самом начале кампании, присоединилась, то есть меня попросили, мне сказали, что вот собирают, есть потребность у врачей в респираторах, есть потребность у врачей в средствах индивидуальной защиты. Я спросила, где это можно купить. Мне сказали, можешь поездить по ОМА, посмотреть по магазинам ОМА, посмотреть по аптекам. Но в аптеках уже на тот момент ничего не было. То есть купить уже было что-то невозможно, даже обычные маски. Я заехала в ОМА, купила несколько щитков, купила очки. Не помню, не вспомню уже, что еще купила. Привезла ребятам, спросила, куда это можно отдать. То есть пока еще это еще было до склада, не было склада, то есть это все собиралось либо по домам, либо там где-то в машине, потом это все перепаковывалось и отвозилось, развозилось по тем учреждениям, где это необходимо. Посмотрела, то есть как люди развозят, поняла, что это приносит, то есть как-то во мне это начало откликаться, то есть на тот момент, да, потому что есть работа, за которую ты там получаешь деньги, да, это как бы нормально работать за деньги, да, то есть здесь получать еще удовольствие от этого. У всех по-разному, конечно, но бывает и так. А в данном случае, наверное, какое-то удовлетворение, наверное, как-то не то же самореализации, это, наверное, заставило остаться. На текущий момент в компании я занималась, точнее, на протяжении всей кампании я занималась тоже поиском, разговором там с поставщиками, с СИЗов, общением постоянно с командой о том, куда распределить, как это лучше сделать. Большую часть занималась IT-частью компании, да, то есть это участие в разработке сайта, участие в разработке там логотипов, участие в разработке бэкэнд-структуры, то есть там была проделана очень большая работа с аналитикой. Ну и, наверное, самая основная часть работы в компании – это работа с бизнесами. То есть благодаря тому, что как бы давно работаю в IT здесь, в Беларуси, то есть не только в Беларуси, есть какие-то контакты, наработанные контакты, кого можно было привлекать. То есть друзья, знакомые, ребята, с которыми мы встречались по работе. Меня очень обрадовало то, что у меня получалось разговаривать, и получается до сих пор разговаривать с людьми на тему ответственного бизнеса, на том, что бизнес как бы должен поддержать сейчас в такой ситуации, должен поддержать врачей, должен поддержать нашу инициативу, так как, в принципе, если не останется врачей, то не останется и куда потом обратиться. То есть не останется сотрудников, некому будет работать, не для кого будет работать. Я была очень удивлена тому, насколько люди откликаются. То есть раньше понятно, что были всякие разные сборы там, на детские дома, на интернаты, где-то там на лечение деток, на лечение взрослых людей. То есть бизнесы так не откликались на это. Поэтому мое ощущение, что эта кампания, то есть коронавирус, эта кампания по COVID-19, она, наверное, в корне перевернет взаимодействие между всевозможными бизнесами и именно волонтерской помощью. То есть у многих сейчас, да, не самое лучшее время. Многие сейчас там не досчитываются привычной выручки, которая была, скажем так, еще в конце прошлого года, до того, как появился вирус. Но, тем не менее, продолжает помогать. Кто-то привозит
Что мы привозили, Андрей? Кто-то привозит там туалетную бумагу, да, кто-то привозит там, даже для тех же волонтеров, кто-то привозит кофе, привозит, да, и просто для того, чтобы там волонтеры могли себе же хоть как-то что-то сделать, да, и передать что-то врачам. То есть есть большие поставки, там, как стиральные машины, да, например, то есть есть там большие поставки воды в медучреждения. То есть абсолютно разный бизнес, абсолютно по-разному помогает, это очень радует. Такое пытанне, мабыць, у Андрэя будзе што дадаць, ну, такое, ці былі нейкія праблемы, напрыклад, з тым жа даверам, да, бо ахвяраваць грошы ініцыятыве, а як будуць іх там выдаткоўваць і гэтак далей. То бок, ці пачынаюць вось гэтыя праблемы з даверам знікаць, і, Андрэй, мабыць, твае думкі цікавы. Што будзе потым, да, то бок, будзе бізнес больш актыўна супрацоўнічаць, то бок, гэтыя сувязі застануцца паміж актывістамі і бізнесам, вось гэтая прышчэпка дапамогі актывістам застанецца, ці, мабыць, знікне? Вось твае развагі пра гэта. Ну, мои развагі дастаткова аптымістычныя, бо мы бачым сітуацыю, калі мы атрымалі досвед перамог, чаго даволі бракуе грамадскай супольнасці ў Беларусі, калі людзі пабачылі, што яны могуць працаваць разам, асабістыя кантакты ўсталявалі. А гэта не забываецца, калі ёсць давер ужо ўсталяваны, калі мы ведаем, што там ёсць у рэгіёне нейкі актывіст, які дакладна зробіць тое, што ён зробіць. Гэта можна сказаць, напрыклад, у віцебскім рэгіёне такіх вельмі шмат. Гэта ў глыбокім горадзе, а ў горадзе Браслаў, у самім Віцебску людзі, якія рэальна могуць браць і рабіць справы. А бізнес, ён паважае людзей спраў, людзей, якія той, што кажуць, то і робяць, бо гэта такая пэўная спасобнасць дамаўляцца, спасобнасць рабіць тое, што ты кажаш. І дзякуючы гэтаму, гэтай такой стрэсавай тэставай праверкі, мы зараз атрымалі такую дастаткова разгалінаваную сетку людзей, якія ў пэўны момант могуць уключацца ў нейкія важныя для грамадства працэсы, напрыклад, там, як зараз з каранавірусам. Можа быць, не дай Бог, канешне, яшчэ нешта здарыцца, што будзе патрабаваць такой мабілізацыі, і людзі для гэтага ёсць, і яны вось гатовыя станавіцца і працаваць зноў на карысць грамадства. І гэта вельмі важна, бо у Беларусі, ў прынцыпе, да сённяшняга дня не было такіх прэцэдэнтаў, калі б настолькі грамадства аб'ядноўвалася вакол адной праблемы. І яшчэ вельмі важны момант гэта тое, што не гледзячы на ўсю трагічнасць гісторыі, на ўсю велізарнасць праблемы з пункту гледжання небяспекі для здароўя жыцця, гэтая кампанія, на мой погляд, прайшла і праходзіць у пазітыўным ключы, бо мы стараемся данесці, што светлых людзей лепш відаць у цёмныя часы. Мы стараемся данесці тое, што кожны чалавек можа унесці свой плюс у гэтую гісторыю, што не абавязкова трэба быць там чалавекам альбо уладальнікам вялікага бізнеса, альбо чалавекам з вялікім сацыяльным капіталам, дастаткова проста захацець дапамагаць. І мы у поўнай меры рэалізавалі гэтую магчымасць, стварыўшы сетку не каардынатарскіх, а рэгіянальных чатаў у тэлеграме, у якія людзі ўступалі, і там маглі адзін з адным камунікаваць, знаходзіць сяброў, рабіць нейкія рэчы разам, там, шыць той самы спанбонд, альбо адвазіць яго ў шпіталі, і гэта дагэтуль працуе. Ва ўсіх абласных цэнтрах у нас ёсць такія рэгіянальныя чаты, ось, і ёсць асобныя чаты, якія аб'ядноўваюць людзей самых актыўных з гэтых груп. І яны адзін аднаму дапамагаюць, напрыклад, нават інфармацыя пра пастаўшчыкоў, дзе можна знайсці там акуляры па добрым кошце, ці хто дзе браў спанбонд, а можа быць выкрайку нейкую дайце нам, альбо як шчыток правільна сабіраць. І гэта ўсё, яно робіцца ў рэжыме онлайн. І гэта больш за ўсё мяне захапляе, тое, што тыя рытмы, якія мы ўзялі, яны не спыняюцца, ўжо амаль 2 месяцы мы працуем, больш за 2 месяцы мы працуем у гэтым рытме і выконваем задачы, якія, напрыклад, раней выконваліся там тыднямі, а зараз гэта у нас займае гадзіны альбо там дні. І гэта, канешне, таксама ўражвае і кажа пра той патэнцыял, які ёсць у грамадства. І раз за разам я паўтараю, што так працаваць могуць людзі толькі не за грошы. Так працаваць могуць людзі толькі з нейкім іншай патрэбай, іншым імпэтам. І тое, пра што зараз Антаніна казала, пра тое, што кожны ў гэтай кампаніі знаходзіць сваю матывацыю, чаму ён у ёй знаходзіцца, гэта чыстая праўда, і гэтых матывацый вельмі шмат. І гэта таксама мяне вельмі радуе. Добра, зараз уже аўдыторыя можаце пісаць пытанні свае, якія у вас ёсць. Да нас прыйшло першае пытанне, я яго зачытаю.
ад Вольгі Цвітковай. Што зараз адбываецца з кампаніяй, з камандай? Бо калі з'явіўся апошні пост пра штурмовы краўдфандынг, падаецца, што актыўнасць менавіта дадзенай каманды таксама падыходзіць да канца. Так гэта ці не? Ну, я, может быть, дам хуткі адказ. Гэта не так. Актыўнасць наша працягваецца, бо як бы краўдфандынг гэта толькі першая кропка. Пасля таго, як мы збіраем грошы, нам трэба за іх нешта купіць і потым размеркаваць. А улічваючы тое, што мы зараз навучыліся браць donations не толькі ад фізічных асоб, але яшчэ ад юрыдычных, то гэта яшчэ вялікі аб'ём юрыдычнай працы, дакументацыйнай працы, якую трэба правесці. Так што дакладна мы яшчэ будзем працаваць. Штармавы краўдфандынг, ён чаму такі? Таму што мы попросили нашага пастаўшчыка привезти нам 10 тысяч респираторов, ён привез 30. И як бы ситуация такая, что ну трэба браць, а за что браць? А берем за тое, что зберем. Вось. І таму так атрымалася, што мы зрабілі такі моцную увагу на гэты збор, бо ён для нас направда вельмі важны. У хуткі час трэба сабраць гэтыя грошы. Але мы будзем працаваць да тых часоў, пакуль будуць ісці ахвяраванні, да тых часоў, пакуль мы будзем патрэбныя грамадству. Ясна, што наша актыўнасць будзе паступова зніжацца. Мы павінны паціхоньку таксама выходзіць з гэтага працэса, бо ёсць яшчэ іншае жыццё, акрамя каранавіруса, якому мы аддалі ўжо 2 месяцы свайго жыцця, наша каманда. Але гэта не будзе так, што мы просто скажам адзін прекрасны дзень, што вось, глядзіце, склад закрыты і все сышлі, і больш мы нічога не будзем рабіць. Вы яшчэ пабачыце шмат ад нас розных гісторый цікавых, прачытаеце яшчэ пра нашых валанцёраў, гэты цыкл таксама працягваецца, я буду пісаць пра тое, хто з намі працуе, і расказваць пра гэтых людзей, таму што яны вартыя таго, каб пра іх расказаць. Мы яшчэ будзем рабіць некалькі такіх публічных цікавых штук, так што яшчэ папрацуем. І адзінае, што трэба разумець, што ўсяго, канешне, ёсць канец, але у выпадку нашай кампаніі і у выпадку нашай каманды мы вельмі спадзяемся на тое, што гэты канец будзе пачаткам чагосьці яшчэ большага, але пакуль не буду спойлерыць. Добра, ўжо заінтрыгаваў, Андрэй, ты нас. Такое пытанне. Вы падчас сваёй дзейнасці відавочна шмат сутыкаліся з беларускай дзяржавай, да, з дзяржаўнай сістэмай, з нейкімі дзяржаўнымі інстытуцыямі, аховы здароўя і гэтак далей. Мабыць, маглі бы крыху пра гэта расказаць, наколькі яна гнуткая, наколькі лёгка з ёй супрацоўнічаць. Мабыць, штосьці здзівіла вас таксама і штосьці аказалася нечаканым для вас, калі вы пачалі гэтым займацца. Я думаю, что здесь надо лучше ответить Андрею, потому что я не сильно принимала участие в общении с госструктурами, то есть здесь больше была обязанность Андрея и некоторых других членов команды. Поэтому думаю, что Андрей лучше даст ответ на этот вопрос. Андрей. Да, я подтвержу гэтыя словы, бо Антоніна у нас больш працуе з бізнесам і з такімі кропкавымі контактамі. Гэта такая сфера, у якой яна лепш разумее, як абсталяваны гэтыя ўсе працэсы. А я могу больш расказаць пра Мінздрав. Канешне, ёсць вельмі шмат цікавых жартаў, такіх, якія зразумелыя толькі камандзе, якія мы ў сваіх унутраных чатах выкарыстоўваем наконт гэтага. Але калі падвесці пад агульны такі вынік нашай супрацы з Мінздравам, то ён хутчэй пазітыўны. Бо раней быў 0, а зараз ёсць хоць нешта. І гэтае нешта, яно таксама вельмі добра выглядае насамрэч, бо калі вы адсочваеце інфармацыю пра працу нашай кампаніі, вы маглі заўважыць, што мы некалькі разоў пісалі пра тое, што дзякуючы супрацы з Міністэрствам замежных спраў і Міністэрствам аховы здароўя нам удалося прывесці дастаткова вялікую колькасць апаратуры. На дадзены момант гэта больш за 1300 адзінак апаратуры, это пульсаксіметры і бескантактныя тэрмометры. І гэтая магчымасць у нас з'явілася толькі дзякуючы таму, што мы больш-менш усталявалі контакт з Мінздравам, і мы працуем там з рознымі чыноўнікамі рознага ўзроўню, сустракаліся таксама і з намеснікам міністра Дмітрыем Піневічем. І як бы ёсць такая камунікацыя. І вельмі радуе тое, што камунікацыя на цэнтральным узроўні, яна ёсць, гэта добра, але яшчэ радуе тое, што з намі шпіталі супрацоўнічаюць. І гэтае супрацоўніцтва таксама даволі добра наладжанае. І як вы разумееце, што калі б, напрыклад, мы пачалі кампанію і мы б не маглі бы перадаваць гэта ўсё ў шпіталі, то на гэтым бы ўсё і скончылася. Але на дадзены момант мы ўжо закупілі і перадалі, альбо зараз знаходзіцца ў дарозе больш за 350 тысяч адзінак сродкаў абароны і ўсяго іншага таго, што мы пастаўляем у шпіталі. І гэта магчыма толькі таму, што ў нас ёсць супраца са шпіталямі. Што ў нас ёсць алгарытм, у тым ліку і юрыдычны, бо ў Беларусі вельмі важна ўсё афармляць юрыдычна правільна, в прынцыпе, як і ва ўсіх іншых краінах, для таго, каб не мець потым пытанняў з боку фіскальных органаў, напрыклад.
І для нас гэта вельмі важны аспект працы, наладзіць яе такім чынам, каб у нас супраца з нашымі шпіталямі ішла эфектыўна. І у нас ёсць спецыяльны кол-цэнтр, напрыклад, які абзвоньвае гэтыя шпіталі. У нас ёсць спецыяльныя людзі, якія ведаюць, як размаўляць з Мінздравам. Я пра гэта пісаў недавно. Вось Анастасія Дробыш у нас такі галоўны спецыяліст па супрацы з Мінздравам і перамовам з імі. І вельмі добра тое, што мы ў камандзе навучыліся дэлегаваць гэтыя паўнамоцтвы і разносіць іх па розных людзях, для того, каб гэтыя людзі маглі рэалізаваць свае патэнцыялы як мага больш і як мага лепш і працаваць менавіта там, дзе ім больш падабаецца. Ну і ў гэтым таксама адзін з такіх вельмі моцных плюсаў працы ў нашай камандзе. Выглядае, канешне, як рэклама, але ёсць як ёсць. А як увогуле змянялася стаўленне да актывістаў? Бо спачатку, калі вы прыйшлі, вас же, напэўна, ніхто ж не ведаў, да? То бок мусіла быць нейкая падазронасць, бо недавер гэта ўвогуле адна з праблем беларускага грамадства, бо мы не любім, няма у нас такой звычкі часам аб'ядноўвацца і гэтак далей. Калі мы кажам, што актывісты прыходзяць і кажуць Мінздраву, давайте мы вам дапаможам, відавочна, што спачатку ж яны, напэўна, будуць чакаць нейкага падвоха тут, да, што тут не ўсё так проста. Ну, тут трэба дадаткова адмеціць тое, што мы працуем у рамках кааліцыі, у якой на пачатку яе працы было 4 суб'екта. Гэта мультымедыйная дабрачынная платформа «Імена», гэта Hackerspace, інжынерная ініцыятыва, гэта прадстаўнікі бізнес-структуры Global Travel і, уласна, мы, кампанія Байкавіт. І вось у такім складзе адбыўся такі першы паход, першая сустрэча паміж валанцёрамі, актывістамі і фондам і бізнесам, і з аднаго боку, а з іншага боку з Міністэрствам аховы здароўя. І тут, канешне, вельмі важныя былі кантакты, якія былі на пачатку у сябраў нашай каманды, напрыклад, Мікіта Красноў, які адзін з першых распачынаў усю гэтую дапамогу, у яго былі даволі добрыя кантакты з прадстаўнікамі медычных устаноў. Таксама самі па сабе медычныя установы, яны больш-менш прызвычайныя да таго, каб прымаць дапамогу. Гэта структуры, якія і ў мірны час, скажем так, стараюцца шукаць спонсораў, і ім зразумелая гэтая логіка, што ёсць нейкія людзі, якія чамусьці гатовыя перадаваць грошы. Таму гэта быў такі дадатковы момант палёгкі ў нашай працы. Але, безумоўна, канешне, былі разныя гісторыі, разныя сітуацыі. Я вельмі ўсцешаны, што гэта не стала сістэмай, а засталося інцыдэнтамі, калі мы пэўны час не маглі знайсці агульную мову з тымі ці іншымі чыноўнікамі ад Мінздрава альбо з галоўнымі лекарамі на месцах. Добра. Такое зараз перайдзем, мабыць, да крыху іншага блоку пытанняў. Нам людзі пісалі вельмі шмат пытанняў падчас рэгістрацыі, і некаторыя з іх зараз у нас хутка будуць выбары, і яны так ці інакш тычыліся нейкіх палітычных рэчаў. Ты, Андрэй, у пачатку сваёй прамовы казаў, што некаторыя спрабавалі скарыстацца гэтай сітуацыяй. Пытанне у мяне такое: ці спрабавалі нейкія там палітычныя партыі ці палітычныя актывісты далучыцца і выкарыстаць вось гэтую ініцыятыву на сваю карысць нейкім чынам? І што было ў такіх сітуацыях, мабыць? Ну, адказваючы на гэтае пытанне, я хачу вярнуцца да самага пачатку нашай кампаніі. Калі каманда збіралася, то мы адзін з такіх пунктаў вельмі важных быў для ўзаемаразумення ўнутры каманды, тое, што мы кожны оставляем свае ўласныя інтарэсы, якія мы маем па-за кампаніяй, і аб'ядноўваемся вакол адной адзінай мэты — гэта дапамога лекарам. І гэта адразу выключыла ўсе пытанні наконт, скажем так, нейкага палітычнага ангажавання кагосьці з сяброў каманды, калі мы працуем у камандзе. Значыць, калі казаць пра нейкія знешнія нейкія кантакты, то я бачыў, што некаторыя палітычныя рухі таксама спрабавалі займацца чымсьці падобным, рабіць нейкія там сродкі абароны, удзельнічаць у дапамозе лекарам. Я не надта адсочваў, якім чынам гэта ўсё выглядае, як гэта развіваецца. Але адзінае магу што сказаць, што камандай было прынята рашэнне, яно, в прынцыпе, дагэтуль такое і ёсць, што мы сабраліся для таго, каб дапамагаць медыкам. Калі мы, напрыклад, скончым сваю працу, разыдземся, канешне, у кожнага з нас ёсць свае ўласныя палітычныя меркаванні, свае ўласныя погляды, ніхто ад іх не адмаўляецца. Ну, можа быць, хтосьці іх змяніў у хадзе працы ў кампаніі, але гэта такая рэч, пра якую мы не размаўляем, бо тут як з рэлігіяй, у каго верыш і за каго будзеш галасаваць, ну, это асабістая справа чалавека. Добра, такое пытанне, напэўна, і да Антаніны, і да Андрэя.
Як ну вы працуеце з валанцёрамі, валанцёры гэта вельмі пантаныя заўсёды людзі. Як вось вы бачыце, мабыць, змяняецца ўспрыняццё беларусаў як саміх сябе, як вось з усім гэтым усплескам валанцёрства, як беларусаў як нацыю, як людзей, якія гатовы разам аб'ядноўвацца. Мабыць, вось пра гэта цікава таксама пачуць. На самом деле для меня это было очень удивительно увидеть то, как приходят люди, так как люди остаются, как люди готовы там, уделять достаточно большое время своей жизни. Некоторые даже там в ущерб, я знаю, там, некоторым личным отношениям, кто-то в ущерб там, на основной работе. Но люди готовы помогать. Меня это очень удивляет, потому что раньше, скажем так, что я сталкивалась с тем, что да, мы можем там собраться, съездить, опять же, там, навестить какой-то детский дом, да, навестить какое-то учреждение и разъехаться, и все на этом. Да. Здесь удивительно, как люди в том числе приходят к нам на склад. Да, бывает, что кто-то пришел, попробовал, сказал, не могу выдерживать, да, потому что психологическая нагрузка очень большая, на самом деле очень большая. То есть видеть все это изо дня в день, казалось бы, это просто респираторы, казалось бы, это просто куски спанбонда, да, но когда ты понимаешь, как они достаются, ты понимаешь, куда они идут и для чего они помогают, на самом деле сложно очень долго оставаться, наверное, в ровном состоянии, психологически ровном состоянии. Есть люди, которые пришли в начале кампании и остались, и продолжают с нами работать. То есть, да, ребята, которые уже постоянно работают у нас на складе, то есть кто вот наших всех, скажем так, основная эта группа людей, которые продолжают заниматься компанией, устают, иногда бывают нервные срывы, иногда бывает начинают там кусаться, да, друг с другом, но тем не менее, то есть приходится людей просить отдохнуть, приходится людей иногда насильно выключать из чатов, там на денек, на два, просто для того, чтобы человек выдохнул и опять вернулся к своему, если захочет, опять вернуться, да, выполнять то, что он делал раньше. Андрей, будзеш што дадаць? Так, я мог бы дадаць яшчэ наконт таго, што Антаніна зараз пачала распавядаць пра працу каманды і як гэта ўсё выглядае. Так, безумоўна, мы не жалезныя людзі, нягледзячы на тое, што мы выглядаем як жалезныя, это неправда. Усе мы зробленыя з мяса і касцей, як усе астатнія, і ёсць, канешне, пэўныя сітуацыі, калі нам прыходзіцца вельмі доўга размаўляць паміж адзін адным, гэта тлумачыць адзін аднаму, што мы думаем насамрэч, бо чалавек не заўсёды чуе цябе так, як ты яму кажаш. І гэта адзін з такіх вельмі важных момантаў навучыцца размаўляць паміж сабою. Не заўсёды, на жаль, гэта атрымліваецца, але збольшага ўсё-такі пражыць 2 месяцы адной сям'ёй фактычна, таму што мы вельмі шмат часу праводзім адзін з адным. Пастаянна ў гэтых чатах, пастаянна ў гэтых размовах. І людзі становяцца ўжо такія больш, чым проста калегі. Бо мы ўжо ведаем нейкія пэўныя моманты, пэўныя рысы чалавека, якія, напрыклад, нават і родныя не заўсёды ведаюць, бо гэта стрэсавая сітуацыя, яна вельмі добра раскрывае людзей. І тут кожная такая сітуацыя, яна вельмі складаная, бо з аднаго боку мы працуем як прафесіяналы, і гэта працоўныя адносіны, а з іншага боку ўжо паміж людзьмі ёсць нейкія там асабістыя стасункі, якія прыводзяць да таго, што гэта накладаецца адно на адно. І, на жаль, гэта, канешне, складаны момант. І для мяне, напрыклад, як чалавека, які ў такіх доўгіх кампаніях настолькі пагружаны не працаваў ніколі, у моей кампаніі звычайна больш за 3-4 тыдні не цягнуліся, а тут 2 месяцы. Ёсць пэўныя выклікі, і я спрабую зрабіць высновы з гэтага, таму што на будучае жыццё гэта таксама прыдасца. Як выбудаваць працу ўнутры каманды такім чынам, каб можна было разводзіць гэтыя працоўныя стасункі і асабістыя стасункі, каб яны адзін аднаму не заміналі, а наадварот дапаўнялі адзін аднаго. І вельмі важна тое, што мы адзін аднаго падтрымліваем. Калі ў кагосьці з сяброў каманды ёсць праблема, нейкая асабістая нават, то ўключаюцца ўсе, як правіла, і спрабуюць дапамагчы. І асабліва гэта важна зараз, бо мы зараз усе ў вельмі вялікай небяспецы знаходзімся, бо мы працуем з ковіднымі шпіталямі, мы працуем з ковіднымі медыкамі, і кожны з нас можа ў любы момант захварэць. Мы вельмі шчыльна маніторым стан здароўя кожнага з нашых сяброў каманды, каб разумець, што рабіць далей, бо мы працуем усе разам. Добра, зараз у нас ёсць пытанне ад Дениса Красновскага. Зараз я включу микрофон, и Денис может задать его голосом. Денис? Денис, тоже надо включить микрофон. Денис, включите микрофон. Да, Денис, включите микрофон.
Это наш внутренний жарт просто на включите микрофон, потому что мы... Ну да, я научила разговаривать. Мы очень долго выбирали мессенджер, в котором мы будем общаться. Мы попробовали Zoom, мы попробовали что-то еще попробовали, потом предложил пробовать Hangouts, да. А потом по лучшим Да. другим IT-компании научились выключать, точнее, мне пришлось научить всех выключать микрофоны. У Дениса, да, не атрымалось задать питание, но Денис заўсёды можа написать нам у чате. Есть еще одно питание. Какие рекомендации можете дать потенциальному организатору инициативы ситуативного активизма? Каких ошибок избежать, чтобы на что больше обратить внимание? Самая главная рекомендация – не лезьте в эту справу. Это, конечно, жарт, але у кожным жарце есть доля жарта. Калі уваходзіш у сітуатыўны актывізм, заўсёды трэба разумець, што ты з яго выходзіць будзеш з вялікімі баямі і пацерамі. Бо тут уваход бесплатны, а выхад яшчэ не зразумела як, якімі коштамі гэта ўсё абыдзецца. Па-першае, псіхалагічны вельмі вялікі ціск. Па-другое, гэта калі ты працуеш хутка, то ты так ці інакш усё роўна можаш уваходзіць у пэўныя сітуацыі, калі ты стаіш перад выбарам альбо рабіць, альбо не рабіць. Прывяду просты прыклад. У нас была сітуацыя пэўнай праўнай невызначанасці наконт donation на юрыдычную асобу. Бо ў Беларусі шмат бізнесаў гатовыя ахвяраваць як юрыдычныя асобы, не толькі як фізічныя. Але ў Беларусі не прапісаны дакладна механізм, як гэта можна зрабіць, каб адна юрыдычная асоба атрымала ад другой юрыдычнай асобы грошы, напрыклад, на дапамогу нейкаму шпіталю. Бо гэта тэхналагічна больш зручна, чым зводзіць гэтыя шпіталі з гэтымі юрасобамі. Бо тыя хуткасці, з якімі мы працавалі, яны казалі пра тое, што трэба працаваць з вялікімі базамі даных, а не з кожным асабістым гэтым нейкім там донейшнам. І гэта прывяло да гэтай паспяховай кампаніі, таму што мы спачатку акумулявалі інфармацыю, а потым гэтай інфармацыяй карысталіся. Бо грошы гэта таксама інфармацыя. І вось у нас быў такі выбар проста, ці рабіць, ці не рабіць. І закон не даваў дакладнага адказа, бо проста не прапісана працэдура. І мы прымалі рашэнне такое. Мы пракансультаваліся шмат з якімі юрыстамі, якія сказалі: ну, ребята, это ваш выбор. І мы зрабілі выбор на тое, каб рабіць і працаваць. І вось калі казаць пра лічбы, то такім чынам юрыдычныя асобы ахвяравалі больш за 90 000 рублёў ўжо на дадзены момант, дзякуючы гэтаму механізму. І гэты механізм мы выкарыстоўвалі фактычна ўпершыню масава. Мы казалі пра гэта публічна, казалі, што вось ёсць мола-мола для фізікаў, а ёсць такая мола-мола і для юрыкаў. І як бы гэта спрацавала. Таму галоўны мой савет – гэта разумець, куды вы ідзеце. І разумець, што шмат у якіх пытаннях, шмат у якіх сітуацыях у вас проста не будзе магчымасці закрыць вочы, закрыць твар далонямі і ў крыкі збегчы куды-небудзь. Вы проста будзеце далей ісці, далей працаваць з гэтай справай, таму што яна, калі махавік раскручваецца, то там ужо няма шанса выскачыць. І толькі калі ўжо гэтая махіна пачне спыняцца паціху, тады ўжо можна выхадзіць. Таму гэта такая высокарызыкоўная гісторыя, і трэба быць падрыхтаваным маральна, падрыхтаваным юрыдычна ў тым ліку, альбо мець людзей, якія з табой разам разумеюць, пра што ходзіць. Людзі – гэта самае галоўнае, што ў нас ёсць. Гэта нашыя кадры. Калі б у нас не было той каманды, якая ў нас ёсць, мы б нічога не маглі зрабіць. Антоніна, мабыць, некалькі... Да, я бы, наверное, хотела добавить немножко, то есть, ну, вот очень важный момент, что если вы начинаете такую историю, да, пропишите для себя сразу правила о том, как вы будете договариваться с людьми. То есть, каким образом вы будете принимать решения, что будет являться кто-либо, что-либо, какой механизм, да, вы будете использовать в критических ситуациях, когда вы начнете спорить. Такие ситуации будут. Мы знаем по себе, что такие ситуации происходят, они отжирают большое количество моральных сил, они отжирают большое количество энергии и достаточно демотивируют команду. Поэтому моя рекомендация, то есть если вы начинаете там с кем-то вместе, прям сразу в хорошем настроении договоритесь, как вы будете принимать решения, договоритесь до этого метода, до механизма, не знаю, там, привлекать третьих лиц, там, писать на бумажке, там, тянуть жребий, все что угодно. Но вот это сделать нужно. И нужно сделать обязательно. Ну и с самого начала могу вам сказать, обязательно начинайте собирать всю информацию, все чеки, все накладные, все договора, чтобы потом не сидеть и не проводить бессонные ночи в поисках всех документов.
Да, и высветляць, куды ж все-таки тыя канцэнтратары паехалі, ў досвіт ці ў глыбокае. Яшчэ такое вось пытанне нам паступіла адносна працы з камандай. Ці ёсць для валанцёраў нейкае яшчэ нематэрыяльнае прызнанне, вось апроч гэтых пастоў, да? Як вы іх падбадзёрваеце, як вы ім надаеце, вось, каб адчуваліся яны добра і адчувалі, што яны робяць важную справу? У нас есть вельмі смачная кава, якую прывезлі нам наши донары. Яна реально вельмі смачная. У нас ёсць магчымасць заўсёды паразмаўляць з добрымі людзьмі, пазнаёміцца з вельмі файнымі людзьмі, з якімі ты такім у мірным жыцці ніколі не сустрэўся бы, і усталяваць вельмі добрыя сяброўскія адносіны, таму што вы разам праходзіце праз выпрабаванні. Гэта вельмі мацуе сяброўскія адносіны. Яшчэ матывацыя такая, што вось у нас на онлайнере недавно выходзіў матэрыял, там кожны казаў пра сваю матывацыю, шмат хто такім чынам реалізуе такую патрэбу хоць нешта рабіць у сітуацыі, калі ты нічога не можаш зрабіць. Мы нічога не можам зрабіць з вірусам, мы нічога не можам зрабіць з агульнай сітуацыяй са снабжэннем гэтымі сізамі, бо ясна, што наша праца гэта кропля ў моры, калі глядзець на ўсю структуру Мінздрава і всю краіну. Але чалавек сябе рэалізуе праз тое, што ён робіць тое, што патрэбна іншым, і тое, што патрэбна іму. Таму тут вельмі шмат розных момантаў і фактараў і аспектаў гэтай вось кампенсацыі, скажем так, нематэрыяльнай, але кампенсацыі таго часу, які чалавек праводзіць як валанцёр. Добра, мабыць, калі у слухачоў ёсць нейкія пытанні, яшчэ абавязкова пішыце. У меня такое ж пытанне, якое бліжэй да канца, пра тое, што будзе пасля пандэміі, бо яна не будзе цягнуцца вечна. І мне цікава, і што думае Андрэй і Антаніна, што будзе вось з гэтым запалам валанцёрству пасля пандэміі, як ён будзе змяняцца. Магчыма, што рабіць актывістам і недзяржаўным арганізацыям нейкім, каб вось гэты запал у грамадстве падтрымліваць. Ці ёсць нейкія думкі адносна гэтага? У меня было интервью для Ситидога вместе с Андреем Ткачевым. Да, мы говорили о том, что как раз говорили про закон о волонтерстве, который будет принимать государство, точнее, планирует его принимать. Конечно, очень бы хотелось, чтобы этот закон был принят, и чтобы он был принят правильный, да, который позволит, вот как вы правильно говорите, Антон, не погасить этот запал. То есть хотелось бы, конечно, сейчас, чтобы не в ППХ это все делать, то есть не в период такой не в острый период, да, коронавируса, хотелось бы, конечно, после, наверное, поработать, если получится, да, в том числе над этим законом, который, я думаю, что позволит значительно облегчить подход и для бизнеса, и для конкретных людей участия именно в волонтерстве. А ўжо адбываўся нейкі дыялог з дзяржавай, то бок вы бачылі там праект, ці абмяркоўвалі нейкім чынам, ці з вами там, мабыць, самі спрабавалі выйсці на сувязь, ці пакуль што не да гэтага, ці да вас, мабыць, звярталіся? Нет, пока на текущий момент нас просто спросили мнение о том, что мы думаем по поводу закона, что было бы неплохо туда включить. Добра. Андрэй. Ну так, вось ты бачыш зараз абсалютна цікавую гісторыю, калі у нас нават внутры каманды яшчэ няма такога стаўлення да ўсяго гэтага працэсу дакладнага, бо мы просто за гэта рэальна не браліся яшчэ. Адзінае, што было дакладна намі прагаворана і ў чым мы як бы публічна распісаліся і заявілі, гэта тое, што ніякіх законаў зараз прымаць нельга. Менавіта зараз, бо зараз ідзе кампанія, якая самая буйная увогуле ў гісторыі Беларусі валанцёрская, і не вывучыць гэты досвед і не паглядзець, як гэта насамрэч працуе, і прымаць нейкія нарматыўныя акты, гэта, канешне, не надта дальнабачна, могу сказаць так. Ці будзе гэты закон, ці ён патрэбны ўвогуле, ці гэта могуць быць нейкія падзаконныя акты альбо ўнесенне нейкіх карэктыў ўжо існуючыя законы, гэта ўжо тэхніка і механіка, але, канешне, нам хацелася бы мець такую большую прававую вызначанасць у працы валанцёраў, і ў першую чаргу, таму што гэта вельмі важна для другога сектара, гэта вельмі важна для бізнеса, каб ён разумеў правілы гульні. Бо бізнес звычайна працуе толькі калі ўсё зразумела. Калі ёсць нейкія непаняткі, як кажуць, то звычайна чалавек бізнеса не ідзе ў гэтую гісторыю, пакуль усё не высветліцца на беразе, як гэта кажацца. А зараз мы стыкнуліся з сітуацыяй, калі мы вымушаныя працаваць у такой трохі анархічнай гісторыі, і паглядзім, што з гэтага можна будзе вынесці, якія вынікі выйдуць з гэтага, якія высновы мы зробім, і што можна будзе пакласці, груба кажучы, перад дзяржавай і сказаць, што вось гэта трэба, а вось гэта не трэба, не чапайся. Агулам пра ўсё грамадства, то бок закон
ён уже як мінімум распрацоўваецца, то бок будуць надзеі, што все-таки на будучыню будзе прасцей. А вот менавіта сама вот рэакцыя гэтага грамадства, то бок застанецца, неяк паўплывае на, мабыць, надзейнасць недзяржаўных арганізацый у будучыні, да. Бо зараз закону няма, тым не менш, 1000 чалавек далучаюцца, прымаюць гэтым удзел. Ці зменіць нас гэты каранавірус, нас як беларускае грамадства, ці не асабліва паўплывае? У Антоніны засталася 1 хвилина, я бачу, Да. я пропоную ее посвятить. Сегодня даже пора идти, да, 15 минут, прошу прощения, поэтому я думаю, что Андрей станет ответить на все вопросы. Окей, добро. Не смог я спрыгнуть, короче, и ладно, будем працаваць далей. Добра, дзякую, Антоніна. Да, после всем пока. Да, но я могу адказаць на гэтае пытанне такім чынам, што нашы агульнаграмадскія нейкія сітуацыі, яны, канешне, зараз змяняюцца, бо людзі паміж сабой пачынаюць размаўляць нарэшце, людзі пачынаюць паміж сабой камунікаваць і мець нейкую супрацу. Па-рознаму гэта праходзіць, я гэта вельмі добра бачу ў рэгіянальных каардынатарскіх чатах. Там, дзе знаходзіцца агульная мова, людзі працуюць лепш, там, дзе яна не знаходзіцца, людзі працуюць горш, там, дзе менш даверу, безумоўна, менш эфектыўнасці. Але збольшага я магу сказаць, што, канешне, пандэмія, яна вельмі раз'яднала зараз мір, яна зачыніла нашы межы, яна зачыніла нашай магчымасці вандраваць, але яна з іншага боку пачала яднаць тых людзей, якія хацелі бы штосьці рабіць у гэтых умовах. І гэта вельмі вялікі плюс, і я вельмі спадзяюся на тое, што ў гэтай сітуацыі мы вынесем тыя высновы, якія можна з гэтага зрабіць, і выкарыстаем іх для таго, каб узмацніць гэтую сітуацыю супрацы, у першую чаргу паміж другім і трэцім сектарам. Але не трэба забываць і першы сектар, бо шмат хто з'яўляецца часткай дзяржаўнай сістэмы, пабачыў, што валанцёры гэта не нейкія саблезубыя, незразумелыя істоты, якія там могуць нашкодзіць. Яны бачаць, што гэта таксама людзі. І мы таксама бачым, што сярод чыноўнікаў ёсць людзі, якія гатовыя нешта рабіць дзеля агульнай карысці. І гэта таксама такое ўзаемнае адкрыццё. Канешне, сувязі паміж першым і трэцім сектарам яны не настолькі моцна як будзе далей, ці гэтая супраца застанецца. Я вельмі спадзяюся, што застанецца супраца паміж бізнесам і НДО, бо гэта падмура эфектыўнасці працы. Ёсць грошы, а іншыя гатовы ахвяраваць час. І больш-менш разумеюць, як правільна гэта зрабіць. І гэтая кампанія, яна такая першая ластаўка, на мой погляд, якая можа шмат што памяняць у сацыяльнай сферы грамадства, у дапамозе людзям, якія патрабуюць гэтай дапамогі, у дапамозе медычным установам, у дапамозе сістэме адукацыі. І тое, што менавіта IT-бізнес уключыўся ў гэтую гісторыю, гэта таксама вельмі добра, бо гэта фактычная рэалізацыя тых самых нашых мараў пра IT-краіну, пра тое, што яна будзе больш прыятна. І COVID-19 далей той камандай, якая сфармавалася, яна тычыцца менавіта нейкіх цікавых IT-рашэнняў. Добра, напэўна, наш час уже падыходзіць до канца, і мы будзем скончваць. Дзякую, Андрэй, за тое, што далучыўся. Зычу шчыра поспеху ўсіх слухачоў, гледачоў, таксама падтрымлівайце абавязкова каманду Байкавід-19. Мы бачым, што гэты год для нашага грамадства сапраўды незвычайны. Мы бачым нейкія працэсы, якія, падаецца, нас зменяць у будучыні. Так што заставайцеся дома, зычу ўсім таксама здароўя і да наступных сустрэч. Дзякую усім, хто далучыўся.